Арханёла. Сёння таксама Фіўра паедзе далей пілігрымаваць. Святая імша лебраваная, ксёндз Ігар моліць здароўя, апеку Маці Божаю, моцную веру, каб Пан Бог заўсёды вёў яе шляхамі праз жыццё, заказы дня яе нараджэння. Таксама апецы Маці Божай і Божае бласлаўленства будзем прасіць для яе родных і блізкіх. Я гэтую святую імшу цэлебрую ў інтэнцыі ўсіх парафіян. На пачатку святой імшы, узгадваючы свой уласны хрост, прымем пакрапенне свянцонаю вадой і будзем прасіць Бога, каб дапамагаў нам быць вернымі Духу Святому, якога мы атрымалі ў часе хросту. Wszechmogący wieczny Boże, Ty chcesz, aby przez wodę, która podtrzymuje życie i służy do oczyszczenia, także nasze dusze zostały oczyszczone, otrzymały zadatek życia wiecznego. Prosimy Cię, pobłogosław tę wodę, którą będziemy pokropieni w dniu Twoim, Panie. Odnów na źródło swojej łaski, broniąc wszelkiego zła nasze dusze i ciała, abyśmy mogli zbliżyć się do Ciebie z czystym sercem i otrzymać Twoje zbawienie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pokrop mnie, Panie, wysopem, a stanę się czystym. Obmyj mnie, a nad śnieg wybieleje. Zmiłuj się nade mną, Boże, w miłosierdziu swoim. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pokrop mnie, Panie, wysopem, a stanę się czystym. Obmyj mnie, a nad śnieg wybieleje. Niech Bóg Wszechmogący oczyści nas z grzechów i sprawi, abyśmy przez odprawienie tej eucharystycznej ofiary stali się godnymi udziału w uczcie niebieskiej. Amen. Módlmy się. Boże, Ty wiedziesz, z jaką wiarą oczekujemy świąt Narodzenia Pańskiego. Spraw, abyśmy przygotowali nasze serca i z radością mogli obchodzić wielką tajemnicę naszego zbawienia. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Читание книги пророка Исаии. «Узрадуется пустыня и сухая земля, и степ узвеселится и зацвете, як шафран. Буде пригоже цвести и тешиться, и радоваться буде, и спевать. Слава Либану буде дадена яму, гонор Кармелю и Сарону. Яны убачат славу Пана, велич нашего Бога. Умацуйте слабые руки, узмацните дрыжачие колени. Скажите малодушным, будьте отважными, не бойтесь, вось Бог ваш, помство прийде отплата Божия. И Он сам приходить избавить вас, тады вочы сляпых будуть бачить, и вуши глухих открыются. Тады кульгавы, як олень, подскочить, и язык нямых ускрикне радостно. Выбавленные Паном вернутся и придут на Сион с радостным спевом, и вечная радость окрые их головы. Веселье и радость наполнить их, а журба и стогны зникнуть. Это Слово Божие. Niech będą dzięki.
Przybądź, o Panie, aby nas wybawić. Przybądź, o Panie, aby nas wybawić. Bóg dochowuje wierności na wieki, uciśnionym wymierza sprawiedliwość, chlebem karmi głodnych, wypuszcza na wolność więźniów. Przybądź, o Panie, aby nas wybawić. Pan przywraca wzrok ociemniałym, Pan dźwiga poniżonych, Pan kocha sprawiedliwych, Pan szczerze przybyszów. Przybądź, o Panie, aby nas wybawić. Ochrania sierotę i wdowę, lecz występnych kieruje na bezdroża. Pan króluje na wieki, Bóg Twój w Syjonie przez pokolenia. Przybądź, o Panie, aby nas wybawić. Читання послання святого апостола Якуба. Терпливими будьте, брати, ажно до прийстя Пана. Во земляроб чакае каштоўнага плоду зямлі і дзеля яго доўга терпіць, пакуль не атрымае плод, ранні і позні. Будьте терпливими і вы, умацуйте ваши сэрцы, бо набліжаецца прыйсце Пана. Не наракайце, браты, адзін на аднаго, каб не быць асуджанымі. Вось суддзя стаіць пры дзвярах. За прыклад цярплівасці і великадушнасці, браты, возьміце прарокаў, якія прамаўлялі ад імя Пана. Гэта Слово Божае. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ски наде мною очень добра новина. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. У той час, калі Ян пачуў у вязніцы прачыны Хрыста, паслаў вучняў сваіх спытаць яго: ты той, які павінен прыйсці, ці нам чакаць іншага? І сказаў ім Езус у адказ: ідзіце, абвесціце Яну тое, што чуеце і бачыце. Сляпыя зноў бачаць, і кульгавыя ходзяць. Пракажоныя ачышчаюцца, і глухія чуюць. Памерлыя ўваскрасаюць, і убогім абвяшчаецца добрая навіна. І шчаслівы той, хто не будзе сумнявацца ва мне. Калі ж яны пайшлі, Езус пачаў гаварыць народу пра Яна.
На што выйшлі вы ў пустыню глядзець, на трысціну, якую ветер хістае? На што ж вы хадзілі глядзець? На чалавека, апранутага ў мяккія шаты? Тыя, хто носіць мяккія шаты, знаходзяцца ў каралеўскіх дамах. На што вы хадзілі глядзець? На прарока? Так, кажу вам, і нават больш, чым на прарока. Гэта той, пра каго напісана: «Вось я пасылаю анёла майго перад табою, які падрыхтуе табе дарогу». Сапраўды, кажу вам, сярод народжаных жанчынамі не з'явіўся большы за Яна Хрысціцеля. Але найменшы ў нябесным валадарстве большы за яго. Гэта слова Пана. Хвала Тобе, Христе. Сядьте, калі ласка, дарагія браты і сёстры. Сёння ў Евангелі мы таксама пачулі мову пра анёла, але пан Езус так сказаў у адносінах да Яна Хрысціцеля: на каго вы прыйшлі паглядзець. І сам сказаў, можа, на прарока, але кажа, больш, чым на прарока. Больш, чым на прарока. Гэта той, пра якога напісана, на якім спаўняецца Пісанне: «Вось я пасылаю анёла майго перад табою, які падрыхтуе табе дарогу». Паважаныя, вучні Яна прыйшлі да Езуса, каб пачуць словы. Бо Ян іх пасылае да яго і гаворыць: «Ідзіце, слухайце яго, што ён кажа, і тое спаўняйце». Так калісьці у Кані Галілейскай найсвяцейшая панна Марыя таксама сказала. Яна не разважала, многа не пыталася ў Езуса, але сказала, маюць недахоп, маюць клопат людзі. І зразу звяртаецца да Езуса Хрыста і гаворыць: зрабіце ўсё, што ён скажа. То есть слухайце яго. Я стараюся ўзгадваць і парафіянам, і хацеў бы сёння з вамі падзяліцца такою думкаю: мы верым у Бога, мы верым усе ў Бога, мы верым у Езуса Хрыста, мы ўсе вызнаем Езуса Хрыста, гаворым: так, мы верым у воскресение памерлых і верым у воскресение Езуса Хрыста, мы верым. Але пытанне заўсёды застаецца адно і тое: ці мы верым Езусу Хрысту, што ён кажа, што сапраўды так. То есть верыць у Бога – гэта адно, а верыць Богу – гэта другое. Тут заўсёды пытанне паўстае для кожнага з нас, паважаныя. Дык вось, сёння Ян пасылае: мы верым у прыйсце Месіі, але паслухайце, што кажа гэты Месія вам, і рабіце. Бачым, што кажа Езус, параўноўваючы Яна Хрысціцеля з анёлам. Перш за ўсё, ён як бы сведчыць нашу веру. Глядзіце, гэта не толькі прарок, гэта больш, чым прарок. І вы павінны задумацца, хто перад вамі. Так кажа Езус. І мы вызнаем у сваёй веры, кім жа ёсць на самой справе Ян Хрысціцель. Чаму гэта так важна для нас, што мы вызнаем, кім ёсць Ян Хрысціцель? Чаму гэта так важна? Чаму гэта так важна набажэнства да Маткі Божай, напрыклад? Бо святая з святых, самае святое і самае найсвяцейшае, што ёсць сярод жанчын, калі жанчына падышла, гаворыць: благаслаўлёнае ў лоне, якое насіла цябе. Благаслаўлёнае ў лоне. Бо Езус Христос прыйшоў праз найсвяцейшую панну Марыю. То есть так Бог захацеў аб'явіцца свету і бачна аб'явіцца. Мы яго бачым, Бога. І дзякуючы Матцы Божай, Слова Божае і бачны Бог атрымаў цела. Поэтому мы, католікі і праваслаўныя таксама, вельмі ушаноўваем Матку Божу.
І калі хтосьці нам гаворыць, што вось найсвяцейшую панну Марыю не трэба ўшаноўваць, гэта чалавек. Гэта найсвяцейшае, што ёсць у нас на зямлі і чалавечае. Найсвяцейшае, найвялікшае ад гэтага. Што было найсвяцейшае ў старым запавеце? Каўчэг запавету, арка Пшымежа. Помните, израилиты носили ковчег заповету, такую скрыню, где находились скрижали, две таблицы, где таблицы Божьих приказаний, где находился посох Аарона, так само. Это было найсвятейшее, нават калі человек, калі святары могли только нести арку заповета, и выпадково один человек дотыкнулся, бо яны пахіснуліся, дотыкнулся до гэтай арки заповета, и он помер одразу, бо не мог дотыкнуться до гэтага. Одразу помер. То есть до Божьего только специально посвященные люди могли дотыкнуться. Поэтому святар, складая найсвятейшую ахвяру, дотыкается до Иисуса Христа в найсвятейшем сакраменте, до Божьего. А тут Матка Божия, то есть тая, якая принесла Иисуса Христа. Адгэтуль благословленные меня будут называть все поколения, дорогие братья и сестры. Это святое. Так само святые, Ян Хреститель, святый Михаил Архангел, анёлы, и он пораўнаны с анёлами. Як к им мы относимся, дорогие братья и сестры? Тут питание завсёды поставим. Это палец, який показывает нам на Бога, поэтому мы их ушановываем. Палец, який показывает на Бога, говорит, вот, глядите, я своим життем, своими поводинами засведчу Бога перед не только человечеством, але перед усім костелом небесным и земным, засведчу Бога, застаўся Богу верным. И я зараз сведчу Бога у небе перед Богом и показываю вам, так что земля бачить. Поэтому кожный покровитель храма, где бы он ни был, у вас, святый Михаил Архангел, мы углядаемся на его, и он сведчит нам Бога, и показывает, а тем больше Михаил Архангел, само слово, кто ж як Бог, и он показывает на Божию славу. Гэты храм показывает нам Божию славу, Божию хвалу, якая яна сапраўды павінна быць, пашана, якую мы павінны аддаваць Богу. Это место святое, алтарь консекрованный, место святое, стены консекрованные. Это место святое. Вы уратовали, так, и оно было поневерано, але вы уратовали это место от разбурения. На жаль, у столбцах мы не можем ганариться этой радостью, бо наше место святое, якое было збудоване, на жаль, было збуране. Не до конца, але было амаль збуране гэта месца. Так, парафія збудавала новый касцёл, новое место святое. Гэта вельмі важно. Место святое, якое зяла святость, где был алтарь, где складалася найсвятейшая ахвяра. Это самое святое. Поважаныя, я вам хочу сказать такую цікавую справу, что тычыць мусульманов. Например, у мусульманов есть так, где была мечеть, и коли вышло так, что мечеть сбураная, вышло так, что сбурили дашчэнту мечеть абсолютно, ці покинутая, на тым месте не маюць права ніколі больш будаваць нейкі будынак. На тым месцу не маюць права ніколі больш будаваць які-нейкі будынак. Гэта месца пасвечана Богу, і больш нікому яно не можа быць пасвечана. Нікому больш. Нішто на гэтым месцы не ўстаіць доўга, бо гэта месца Божае, тут Божий храм, тут так яны лічаць, а для нас гэта ж мы яшчэ, у нас яшчэ найсвяцейшае месца, бо консекраваны, бо тут был алтарь, бо складалася найсвяцейшая ахвяра Иисуса Христа. Это вогуле для нас святое святых. Поэтому и змагаліся все христиане максимально за своей святыни, каб святыни не были бураныя. Поэтому были такие змагания. Мы повинны задуматься над гэтым усім. Поважаныя, и сегодня, вось такі маленькі
маленькі, добры уступ я вам зрабіў. І хацелася б вам нагадаць пра набажэнствы да святога Міхала Арханёла. Вось гэта як бы такая мэта. Я ўжо сказаў, што гэта Божы палец Міхала Арханёла, які паказвае хвалу Божую. Хто ж як Бог, ён вельмі часта на некаторых здымках, у вас там як? Не, у вас тоже это за д'яблом ганяе, тоже так само тут б'е. Але есть калісьці у Богданова, як я працаваў, там у нас есть образ Міхала Арханёла, які паднімае палец уверх і паказвае на хвалу Божую, да? Прыдушвае ногою д'ябла і трымае у руках весы. Толькі Богу аднаму будзеш служыць, толькі Богу яму будзеш служыць і яму толькі пакланяцца. То есть показывая на хвалу Божию. Значит, вы, як парафія, маючы набажэнства да святого Міхала Арханёла, бо ён вашим патронам, ён калісьці з кожным з вас стане на суде Божым. То есть, як вы, кожны з вас, як зыдзе, заўсёды мае сваіх патронаў блізка сябе на абарону, бо там д'яблы таксама змагаюцца ў апошнюю хвіліну за душу чалавека. Это таксама, это правда, якую аб'яўлялі многія святыя, калі бачылі, як зыходзіць чалавек з гэтага свету. І вось святыя патроны, якім ён маліўся, першы заступнік, найбольшы заступнік у вас, гэта Міхал Арханёл, кожнага з вас. Міхал Арханёл, як патрон не толькі дыяцэзіі, але патрон парафіі вашай. Ён так асаблівы заступнік. Анёл-ахоўнік заўсёды стаіць пры чалавеку, баронячы яго ад нападу зла, каб ён у апошнюю хвіліну выказаўся за Богам, у апошнюю хвіліну, каб стаў на бок Бога, бо вольная воля аж да гэтай хвіліны дзейнічае ў чалавеку. Матка Божая прыходзіць, калі чалавек меў набажэнства да Маткі Божай, на дапамогу таксама. Прыходзяць святыя, якія акружаюць чалавека ў гэтую хвіліну на малітву, каб стаяць пры гэтым, каб выпрасіць у Бога ласку збаўлення да гэтага чалавека. Я вам раскажу, можа расказваю, не помню, чи у вас, ці дзе, раскажу такі выпадак, які быў на самой справе. Недалёка ад Івенца, напэўна, чулі, там есть такая вёска Камень, парафія такая Камень. Там быў касцёл, после войны, у часе войны партизаны спалілі гэты касцёл, а двух святароў, якія там працавалі, адзін пробарж быў і быў вікары у гэтым касцёле. Чаму я гэта вельмі добра помню, бо вікары з маёй парафіі быў, з маёй роднай парафіі, дзе я нарадзіўся, Ішкалц, это Брэсцкая вобласць на граніцы з Мінскай вобласцю. Ён лічыцца адзін з самых старых касцёлаў у Беларусі, на сёння 1472 год, першая ўспамін, хіба ваш францішканы яшчэ старэйшы, правда, бо тоже вельмі стары ваш касцёл. І ён там быў, бо быў моцна хворы, і калі прыйшлі немцы ў часе вайны, каб расстраляць пробаршча, там, запэўна, штосьці ім не падабалася, ён думаў, што ён пойдзе ўратуе пробаршча, але іх дваіх за касцёлам расстралялі, і аднаго, і другога. І каб, як расстралялі іх дваіх, і каб, людзі, яшчэ надакучыць людзям, знаеце, што зрабілі? Нашлі, дзе людзі хавалі бульбу, і кінулі туды гэтых дваіх ксяндзоў туды ў бульбу, і бульбы людзі не бралі. Знаеце, это уже дабівалі, вось такі паршывы, як я гавару, народ быў настолькі, што дадушвалі чалавека другога. І вось, праляжалі там некалькі месяцаў у гэтых, і вось аднойчы, калі так троху паспакайнела, людзі пашлі даставаць гэтых ксяндзоў. І адзін чалавек, самі ведаеце там, што ўжо аставалася ад гэтых людзей загіблых, абціраў гэтых ксяндзоў, бо трэба было адзець, бо трэба было прыбраць, усё палажыць у труну правільна. Вось, і ён гэтым займаўся. І потом гэты чалавек выехаў у Польшу і расказвалі, што калі ён паміраў, яго родственнікі расказвалі, ён яшчэ гаворыць, ён памірае, яшчэ пры свядомасці паміраў, гаворыць, я бачу двух ксяндзоў, якія стаяць каля мяне і моляцца.
Я бачу двух ксяндзоў, якія стаяць каля мяне і моляцца. Прыйшлі і кажуць у гэтую хвіліну на дапамогу гэтаму чалавеку, які ўчыніў вялікую для іх учынак міласэрнасці, што да цела бліжняга. Помніце, учынкі міласэрнасці чыталі? Што да душы і да цела бліжняга. Мёртвых пахаваць. Ён зрабіў учынак міласэрнасці да цела мёртвага чалавека, памерлага цела. І гэта важна, бачыце, і кажуць, гэтыя людзі прыйшлі, каб заступіцца ў хвіліну смерці. Мы да Маткі Божай звяртаемся, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці. Хвіліна смерці – гэта вельмі важная хвіліна. Мы павінны запомніць гэтага. Так вось, вы павінны быць зоркай для ашмяншчыны, што найме, то да цэлай гродзенскай дыяцэзіі, у малітвах да святога Міхала Арханёла, то есть парафія святога Міхала Арханёла в Ашмянах. Павінна быць такой зоркай. То есть у вас павінна быць, як хто не молится до Михаила Арханёла, как это ты не молишься? Молися быстро, вот тебе молитвочка такая, Леона 13-го, як не сговоришь у день, то вообще як это день прошел. Так, да? Невялічка, але гэта моцная молитва, паважаная. То есть для вас гэта павінна быць як дважды 2 – 4, ну якой чанашек кажуць. Молитва до святого Михаила Арханёла, ой, наш на першым месцы, а молитва до святого Михаила Арханёла, до Матки Божией на другим, и Михаил Арханёл повинен одразу быть, понимаете. Это вельми важно, вельми важно. Понимаете, у нас, бо костел увесь католицкий молился про заступництво святого Михаила Арханёла уже одразу, коли только христианство з'явилося. Образ Михала заўсёды паявляўся ўжо з першых векаў, асабліва на ўсходзе, гэта Константинополь, потом у Рым гэта прыйшло, потом у Італіі, там быў першы санктуарыум калісьці з 5 стагоддзя, адкуль паходзіць гэтая фігура, копія гэтай фігуры. Потом гора Сан-Мішэль аж з 8 стагоддзя ў Францыі, дзе аб'яўляўся святы Міхал Арханёл. Гэта ўсё так, як кажуць, ішло. Міхал Арханёл так моцна і часта не аб'яўляецца, але ён аб'яўляецца і канкрэтна просіць, паказваючы на Бога, калі чалавецтву становіцца горш і горш. І вось таксама у 18 стагоддзі Міхал Арханёл аб'яўляецца адной сястры ў Партугаліі і гаворыць: «Маліцеся каронку да 9 хораў анёлаў і да святого Михаила Арханёла і 9 хораў анёлаў». Гэта каронка таксама ёсць у гэтай вяночак, у гэтай кніжачцы ёсць. Маліцеся гэта. У вас павінна быць вось такое ружанец, але павінна быць малітва вось такая асаблівая да святого Михаила Арханёла. Дзень асаблівы да анёлаў аўторак. Вось у аўторак трэба пастанавіць, павінен быць нейкі адзін чалавек, які пільнуе. И пробарщу часами подсказывает, ксёндз пробарщ, вот надо на Михаила Арханёла во второчек помолиться, мы ж помолимся. У нас есть группочка невеликая, где 2 альбо 3 збирается у имя мое, там я сярод их. И мы будем молиться до святого Михаила Арханёла. Быть таким пропагандатором набоженства до святого Михаила Арханёла, стараться вознести заступництво Арханёла Михаила тут, і ўсюды, дзе б вы не былі, і ўсюды, дзе б не былі. Гэта вельмі важна. Бо калі не мы будзем гэта рабіць, то хто ж зробіць, паважаныя? Мы думаць, што вось там зробяць, там не зробяць. У нас даже есть, вось тут у гэтай кніжцы напісана, якія ёсць групы, культ святого Михаила Арханёла, як развіваўся. Стараўся, каб гэта ўсё было, каб мы пазналі, якія ёсць апостольскія рухі пад апекай святого Михаила Арханёла. Есть братства шкаплера святого Михаила Арханёла. Я ведаю, вось нават ксёндз Жыгарин у Новогрудку, ён благословляе шкаплеры святого Михаила Арханёла. Там тоже есть парафія святого Михаила Арханёла. Мы там былі таксама уже давным-давно, вельмі прыгожая такая, таксама была паломніцтва святого Михаила Арханёла, гэтай фігуры. І ён распаўсюджвае тыя шкаплеры святого Михаила Арханёла. Таксама там ёсць, там нема, вот, может быть, у вас рыцарство святого Михаила Арханёла, понимаете? Это тоже вельмі важно. А что молиться? Якія правила гэтага ўсяго? Тут ёсць напісана, якія правила павінны быць. Усё павінна быць вельмі пабожна, вельмі добра.
арганізавана малітва да святога, людзі, якія ахвотна гэта чыняць. Бо тут гэта ваш галоўны патрон. І можна гэта ўсё ўчыніць. І можна даць такі прыклад іншым. Паважаныя, гэта перэгрынацыя, гэта ўжо, я скажу шчыра, я сяжу, чытаю, троху збіўся за счёту, якая парафія, але ўжо больш як 270 парафій мы праехалі з гэтай фігурай святога Міхала Арханёла. Вы сабе выабразьце, сколькі трэба ездзіць. 2 машыны заездзілі, да, по Беларусі ездзілі. Не то стараліся, запрашалі нас і за граніцу, але пабаяўся туды ехаць. Думаю, що адбяруць Міхала мне, што я буду там потом. Ці машину адбяруць буду. Адна ёсць фатаграфія мне цудоўна. Былі мы ў Бедніцы касцёл. Знаеце, там няма людзей, а касцёл прыгожы стаіць, вельмі прыгожы. Взялі, адрамантировали яшчэ яго в канцы 80-х гадоў, калхоз яшчэ быў багаты, адрамантироваў касцёл. І ён стаіць, пусты, людзей нема. Католікаў 3 чалавека асталося ў вёсцы. А каля Маладзечна. Мы з ксяндзом туды прыехалі памаліцца каля гэтага касцёла. Маліліся, я, ксёндз, мама ксяндза была, і пан Александр, які са мной заўсёды ездзіць, ну, говорю, пан Александр, вы тут ўжо пару фатаграфій зрабілі. Працэсію, говорю, давай працэсію каля касцёла з ксяндзом зробім. Тут мы 2 ксяндзоў Міхала Арханёла на насілках, і яшчэ песню спявалі, насілі. Есть фатаграфія, сказаў, это цудоўнейшая фатаграфія, якая толькі існуе. Несем святого Міхала Арханёла навокал касцёла, які пусты, молімся, каб гэты будынак калісьці зяў хвалай Божай. Будзе, не будзе, залежыць ад духоўнага касцёла. Поэтому малітва нам патрэбна, каб быў духоўны касцёл, не толькі будынкі, але духоўны касцёл. І есть магчымасць, толькі трэба ахвоты, да? Ахвоты да ўсяго гэтага, запалу, благословлення, Божай ласки. Поэтому выпрошваем, а Божая ласка выпрошваецца малітваю. Поэтому слухаем, што кажа Ян Хрысціцель, які скіроўвае нашу увагу на Езуса Христа. Слухаем, што кажа Матка Божа, калі гаворыць, зрабіце ўсё, што кажа Езус Христос. Калі мы гэта ўсё ўчынім, то есть паслухаем іх, то сапраўды ласка Божа зазяе і на вашай зямлі, і ў вашых сем'ях, і ў вас асабіста. 100% зазяе Божая ласка. Толькі трэба захацець. Глянуць, што Бог на першым месцы. Не там нейкія нашыя предрасудкі, а гэтак, а чаму гэтак, а не гэтак. Але Бог на першым месцы. Амен. Panie Boże, zapłać. Wызнаем нашу веру. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia stąpił z nieba i ze sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Pilatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jako znajmie Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie
przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Пакорна просім небеснага Айца, які адорвае нас ласкай чакання прыйсця свайго Сына і нашага Пана Езуса Хрыста. Молімся за Божы касцёл, каб сярод цемры гэтага свету ён быў святлом, што вядзе да небеснага Айца. Цябе просім. Молімся за народы свету, каб Бог захаваў іх ад вайны і няшчасцяў. Цябе просім. Молімся за сужанцаў, каб узрастала і ўзмацнялася іх любоў. Цябе просім. Молімся у інтэнцыі сённяшняй святой імшы за Вольгу Траймак з аказыі дня нараджэння. Просім аб патрэбныя ласкі, умацавання веры, здароўя, апеку Маці Божай для яе і яе родных і блізкіх. Цябе просім. Молімся за Яніну Бакшевіч, якая святкуе свой дзень нараджэння, каб добры Бог умацаваў яе сваімі ласкамі на жыццёвым шляху. І так як яна дзякуе сёння за пражытыя гады, Бог адарыў яе благаслаўленнем на наступныя гады жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлых, каб у нябеснай хвале яны праслаўлялі Бога за яго міласэрнасць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Памолімся за парафіянаў парафіі Сапоцкіна, у якіх здарылася няшчасце, бо сёння зрана гарэў касцёл, здарыўся пажар, каб Пан Бог умацаваў іх патрэбнымі ласкамі на надыходзячыя святы, бо чакаюць нелёгкія часы, але каб таксама Бог дапамог аднавіць святыню. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за новых членаў супольнасці Маргарыткі, якія сёння будуць складаць сваю прысягу. Няхай Бог адорыць іх патрэбнымі ласкамі і пакажа вялікую справу, якую яны робяць праз сваю малітву. Цябе просім. Молімся за нашу літургічную супольнасць, каб Бог захаваў нас бездакорнымі на дзень суда. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, прымі нашыя просьбы і адары нас Тваёй ласкай, каб мы добра падрыхтаваліся да надыходзячых святаў. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Oto wkrótce Bóg objawi się w światłości swej.
Ci, co czekają, ujrzą Zbawiciela swego. Ci, co czekają, ujrzą Zbawiciela swego. Dobry Ojcze, pobłogosław nam, niech łaska Twa napełni serca, wyprostuje drogi nasze. Napełni serca, wyprostuje drogi nasze. Oto wkrótce Bóg objawi się w światłości swej. Ci, co czekają, ujrzą Zbawiciela swego. Ci, co czekają, ujrzą Zbawiciela swego. Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i dzięki Tobie składając, błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica ofiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając, Boże, zbawczą mękę Twojego Syna, jak również cudowne Jego zmartwychwstanie i w niebo wstąpienie oraz czekając na powtórne Jego przyjście, składamy Ci wśród dziękczynnych modlów tę żywą i świętą ofiarę. Wejrzyj, prosimy, na dar Twojego Kościoła i przyjmij ofiarę, przez którą nas pojednałeś ze sobą. Spraw, abyśmy posileni ciałem i krwią Twojego Syna i napełnieni Duchem Świętym stali się jednym ciałem i jedną duszą w Chrystusie. Niech On nas uczyni wiecznym darem dla Ciebie, abyśmy otrzymali dziedzictwo z Twoimi wybranymi, przede wszystkim z Najświętszą Dziewicą Bogorodzicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostolami i męczennikami, ze świętym Michałem Archaniołem i wszystkimi świętymi, którzy nieustannie orędują za nami u Ciebie. Prosimy Cię, Boże, aby ta ofiara naszego pojednania z Tobą sprowadziła na cały świat pokój i zbawienie. Utwierdź w wierze miłości Twój Kościół pielgrzymujący na ziemi, a więc Twojego sługę, naszego papieża Leona XIV, naszego biskupa Włodzimierza, wszystkich biskupów świata, duchowieństwo i cały lud odkupiony. Wysłuchaj łaskawie modlitwy zgromadzonych tutaj wiernych, którzy z Twojej łaski stoją przed Tobą. W miłosierdziu swoim, o dobry Ojcze, zjednocz ze sobą wszystkie swoje dzieci rozproszone po całym świecie. Przyjmij do swojego królestwa naszych zmarłych braci i siostry oraz wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Ufamy, że razem z nimi będziemy się tam wiecznie radować Twoją chwałą. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, przez którego obdarzasz świat wszelkimi dobrami.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Bóg nas tak umilował, że zesłał nam swojego Syna jako Zbawiciela. Dlatego ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom, pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Wszystkim pokazałem. Baranku Boży, który gladzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gladzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gladzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Już przyszedł Jezus ukochany, by leczyć wszystkie nasze rany. Pan ziemi i jasnego nieba w postaci przyszedł i na chleba
Twa miłość zawieść nas nie może. Błogosław nam Boże. Porzućmy grzech, co duszę plami, by Jezus mógł się cieszyć nami. Nam oddał własną krew i ciało i szatę łaski śnieżno-białą. O Jezu, Ty się łączysz z nami, więc serca nasze Ci składamy. Twa miłość zawieść nas nie może. Błogosław nam Boże. Uwielbiajcie Pana, ludzkich serc bijące dzwony. Padnij na kolana przed Nim ludu, utrudzony. On osuszy Twoje łzy, On ratunkiem będzie Ci. Tu do Jego stóp, Panie, wróg, bo Bóg niezwyciężony. Niepojęty w swej mądrości, święty, święty Bóg miłości. Śpiewaj Panu ziemia, płacie wszystkie świata strony. Uwielbiajcie Pana, ludzkich serc bijące dzwony. Padnij na kolana przed Nim ludu, utrudzony. Módlmy się. Prosimy Cię, najłaskawszy Boże, abyś mocą tego sakramentu oczyścił nas ze złych skłonności i przygotował na zbliżające się święta przez Chrystusa Pana naszego. Мои дорогие, як уже об'являлося, сьогодні третя неділя Адвенту і традиційна, згодна з традицією Касцёла ў гэты дзень, благаслаўленне атрымліваюць маці, якія чакаюць нараджэння дзіцяці. Таму, калі ёсць хтосьці, жанчыны, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, калі ласка, падыйдзіце наперад, выйдзіце, можна будзе атрымаць благаслаўленне. И что это? У нас парафия скоро вымра так. Ёсть. Христус Пан, благословленный плод у лоня Марии, праз таемницу своего утеловления, удзяліў свету ласку і міласэрнасць. Аддадзім яму належную пашану і ўсклікаем да яго. Будь праслаўлёны за сваю міласэрнасць. Будь праслаўлёны за сваю міласэрнасць. Ты стаў чалавекам ва ўлоне Дзевы Марыі, каб мы сталі усыноўленымі дзецьмі Божымі. Будь праслаўлёны за сваю міласэрнасць.
Ты не пагрэбваў матчынным лонем і прызнаў за бласлаўлёную тую, якая цябе насіла і карміла. Будзь благаслаўлён в сваю міласэрнасць. Ты праз панну Марыю, бласлаўлёную між жанчынамі, атачыў пашанай усіх жанчын. Будзь праслаўлёны за сваю міласэрнасць. Ты на крыжы даў касцёлу за маці тую, якая цябе нарадзіла. Будзь праслаўлёны за сваю міласэрнасць. Ты пра службу многіх маці узбагачаеш свой касцёл новым патомствам і памнажаеш яго радасць. Будзь праслаўлёны за сваю міласэрнасць. Пане Божа, стварыцель усіх людзей, Твой сын моцаю Духа Святога нарадзіўся з панны Марыі, выплаціў даўні доўг першароднага граху і адкупіў чалавецтва. Прымі ласкава пакорныя малітвы сваёй слугі, якая просіць аб шчасці патомства, якое павінна прыйсці на гэты свет. Няхай шчасліва народзіць сваё дзіцё, каб увайшло да супольнасці Тваіх вернікаў, і праз святыя паводзіны заслужыла жыццё вечнае, праз Хрыста Пана нашага. Амен. Бог крыніца і даўца жыцця усялякага, няхай захавае цябе ва сваёй дабрыні. Амен. Няхай Пан умацуе тваю веру, узмотніць надзею і распаліць любоў. Амен. Няхай будзе з табою падчас родаў і адорыць цябе сваёй ласкай. Амен. Няхай цябе благаславіць Бог усемагутны Айцец і Сын і Дух Святы. Амен. Бог, які пра свайго Сына, народжанага з Дзевы Марыі, усцешыў свет і адарыў людзей ласкай вечнага збаўлення, няхай напоўніць твоё сэрца святой радасцю і няхай цябе захавае ў здароўі разам з тваім дзіцём. Няхай нас усіх благаслаўляе і захавае ў спакоі. Амен. Паслухаем аб'явы. Мае дарагія, як ужо запавядаў, сёння яшчэ будуць члены супольнасці новыя маргарыткі складаць свае прысягі. Ёсць такія? Ёсць. То, калі ласка, падыходзьце ўжо патрошку сюды, каб пасля адразу. А цяпер паслухаем аб'явы. У чацверг, пятніцу і суботу ў нашай парафіі адбудуцца рэкалекцыі. Заахвочваю да ўдзелу ў гэтых святых практыках, якія дапамогуць нам лепей падрыхтавацца да урачыстасці Божага нараджэння. Святыя імшы ў нашым касцеле падчас рэкалекцыі будуць а гадзіне 7 раратняя святая імша, а гадзіне 9 і а гадзіне 18. Таксама падчас рэкалекцыі наведаем капліцы. Святыя імшы будуць там адбывацца а гадзіне 12. У чацверг будзем у гародніках, у пятніцу у маствілішках, у суботу у палянах. Таксама, калі хто б хацеў, каб ксёндз наведаў з сакраментамі хворых, якія належаць дзесьці там бліжэй да гэтых капліцаў, вёскаў, калі ласка, просьба звярнуцца і паведаміць аб гэтым святара. Мои дарагія, будем молиться о плённым перажыванні наших рэкалекцый. Заахвочваю прысутнічаць ва ўсе дні, не толькі адзін дзень прыйсці, правда, каб паспавядацца, але скарыстаць менавіта з 3 дзён рэкалекцый. Будем спавядаць падчас рэкалекцыі. Таксама вялікая просьба пастарацца скарыстаць са споведзі ў гэтыя дні, не адкладваць на апошні дзень, бо можа быць так, што фізычна не паспеем выспавядаць усіх. Падчас рэкалекцыі будуць запрошаныя святары, спаведнікі, таму, калі ласка, пастарайцеся скарыстаць у гэтыя дні. Спавядаць будзем, пачынаючы ад святой імшы раратняй,
аж да камуніі, а пасля ад гадзіны 8:30. Вечарам а гадзіне 17:30 будзе распачынацца таксама споведь. Традыцыйна рараты ў нашым касцеле а гадзіне 7 кожны дзень, акрамя нядзелі. У чацвер святая гадзіна ад 23:00 да паўначы. Падчас адванту складковыя святыя імшы аб здароўі за жывых адбываюцца ў суботы а гадзіне 7 на раратняй святой імшы. У наступную нядзелю пасля кожнай святой імшы будзем бласлаўляць фігуркі дзіцятка Езус і батлейкі. Наступную нядзелю святая імша а гадзіне 14 у капліцы ў Маствілішках. У парафіяльным кіоску можна набыць аплаткі, календары і свечкі на вігілійны стол. Да сакраменту сужанства ў нашай парафіі рыхтуюцца наступныя асобы. Дмітрий Міцкевіч і Ілона Нагель, якія жывуць у Ашмянах, аб'ява першая. Александр Зайцаў з Мінску і Кацярына Бернат з Ашмянаў, аб'ява першая. Александр Трапша і Анастасія Тамялоіць, абодва з Ашмянаў, аб'ява першая. Той, хто ведаў аб якіх-небудзь перашкодах паміж гэтымі асобамі, дзеля якіх не могуць уступіць у сакраментальны сужанскі саюз, мае абавязак павядоміць мясцовага душпастара. Словы падзякі за ахвяраванні на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. Няхай Бог аддзячыць дабрыню вашага сэрца. На мінулым тыдні адышлі да пана нашыя парафіяне. Мар'ян Рудеўскі, 89 гадоў, Юсаф Гадліеўскі, 81 год, Віктар Бразоўскі, 44 гады, Геннадзій Карповіч, 77 гадоў, Ірына Кетрыс, 37 гадоў. Вечны адпочынак рачым даць пане, Святлость векуиста, нехай в свете, нех отпочиваю в покою вечном. даверым нова распачаты тыдзень усю нашу парафію Маці Божай Częstochowskiej. Po Twoje obrony uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód raz żyć zawsze wybawić. Panna chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Столькі было б аб'яваў. Жадаю ўсім добрага адпачынку сёння, плённага тыдня працы. Праз хвіліну прысягі складуць новыя члены супольнасці Маргарыткі. Можа, потым адразу атрымаем благаслаўленне. Пасля благаслаўлення будзе малітва да святого Міхала Арханёла і прасіў бы 4 мужчын, якіх каб дапамаглі вынесці фігуру. Можа, яшчэ да маргарытак будучых. Вось, мои дарагія, ад усіх святароў вялікі вам дзякуй за вашу малітву. Гэта малітва вельмі важная, вельмі патрэбная, і таму ад імя ўсіх святароў вялікі вам дзякуй. Здаецца, што гэтых святароў так многа, але калі глядзіш якойсьці перспектывы большай, заўсёды не хапае. Можна было б у Ашмяна яшчэ аднаго, напэўна, вось як мінімум, але дзе іх узяць? Таму тое, што вы моліцеся, тое, што вы дапамагаеце малітвай, утрыванні, гэта вялікі дар для кожнага святара, таму няхай Бог аддзячыць вам за вашу малітоўную дапамогу. Калі ласка. Яшчэ, можа, забыў пару слоў. Вялікі дзякуй для ксяндза Ігара за таксама ягонае прысвячэнне. 270 парафій, это так нармальна, не? Вось, аб'ехаць. Таму вялікі дзякуй, што завіталі да нас. І гэта, напэўна, дар Божай любові, і дар, які была магчымасць прысутнасці гэтай фігуры, якойсьці такой, можа,
асаблівай такой актывацыі наших парафіян менавіта малітвы пра заступніцтва святого Міхала Арханёла. Ну, будзем спадзявацца, што як ксёндз Ігар... Што? Кожны аўторак, да? Ну, мы попробуем. У нас у панядзелак якосці больш у нас святая імша адбываецца з фармуляра да святого Міхала Арханёла, то ну, мы якосці пастараемся. Можа, насамрэч якосці узнікне брацтва людзей, якія будуць асабліва праз заступніцтва святого Міхала Арханёла маліцца і распаўсюджваць таксама гэтую малітву. Прыміце Божае благословенне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нех вас благослови Бог Всемогущий, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Książę niebieski, święty Michale, Ty sprawy ludzkie kładziesz na szale. W dzień sądu Boga na trybunale bądź nam patronem, święty Michale. W dzień sądu Boga na trybunale bądź nam patronem, święty Michale. Дорогие, зараз за хвилинку я прочитаю летание до святого Михала. И после этой летании мы вынесем фигуру. Там я просил бы 4 мужчин, каб были тут, и закрепим это все потом, и вынесем там автобус. И на этом, то есть на этот год как бы перегринация закончилась. Наступный наш пункт перегринации, я вам скажу, где будем. Это недалеко от Нового Лукомля, это Витебская область, Чарей, есть такое место. Там был колись костел святого Михала Арханёла, он запросил, але настоював, каб там створить братство святого Михала Арханёла, бо там оно было колись. Там был образ святого Михала Арханёла, який подарив Михалу Сапега, цар Іван Грозний, у знак примирення, миру, у знак спокою. Был вельми цудоўны прыгожы образ. Конечно, все там усходняя Беларусь еще зникла. Вот где будет наступный пункт, мы еще с князом там узгодним. И я рады, что обуджается трошечки в Беларуси набоженство до святого Михала Арханёла. Мне это сапраўды, ну так, нехай Боженька будет прославленный, коли нечто удалося зрабіць толькі, як кажуть, дякуючи Богу, бо со своей волей, ну, хотелося бы, конечно, нечто зрабіць заўсёды, але дякуючи Богу мы все можем робить только на земле. Там еще у нас есть книжки, коли ласка набывайте, я вам покину этих книжечек, еще тут можно набыть, у вас будет у киоску. Одна такая книжечка, можно набыть 10 рублей, что и образок, все я раздал тут, только то, что осталось, книжки и великие образы, уже все ничего нема, придется еще додруковывать. Маленькие образки там, те ще, что инше придется додруковывать, как на наступные перегринации, як будете на все, поглядим, кажут, все в руках Пана Бога. У имя Отца и Сына и Духа Святого. Amen. Kyrie eleison. Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, почуй нас. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boża, Zmiluj się nad nami. Synie Odkupiciel światu Boża, Zmiluj się nad nami. Duchu Święty Boża, Zmiluj się nad Святая nami. Троица Единый Boża, Zmiluj się nad nami. Святая Мария Королева Анёлов, Mali się za nas. Святый Михаил Арханёле, Mali się za nas. Святый Михаил Наиславнейший князю, Mali się za Святый nas. Михаил мужный в борьбе,
молися за нас. Святый Михале, переможца сатаны. Молися за Святый нас. Михале, пострах злых духов. Молися за нас. Святый Михале, проводыр войска небесного. Молися за нас. Святый Михале, предвестник Божией хвалы. Молися за нас. Святый Михале, радость анелов. Молися за нас. Святый Михале, гонор неба. Молися за нас. Святый Михале, який узносишь до наивышейшего наши просьбы. Молися за нас. Святый Михале, оборонца праведных душев. Молися за нас. Святый Михале, Божий посланник. Молися Святый за нас. Михале, наш проводник в молитве. Молися за Святый нас. Михале, наш щит от спокусов. Молися Святый за нас. Михале, моц народу Божого. Молися за нас. Святый Михале, оховник и опекун костела. Молися за нас. Святый Михале, опекун Ашмянского костела. Молися за нас. Святый Михале, доброчинца народов, які тебе прославляють. Молися за нас. Святый Михале, хорунжи збавлення. Молися за Святый нас. Михале, анёле спокою. Молися за Святый нас. Михале, проводник душов до вечного святла. Молися за Святый нас. Михале, распорадчик небесный. Молися за нас. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, Даруй нам. даруй нам, Пані. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, вислухай нас. Пані. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Молися за нас, святий Арханьоле Михале, каб сталися ми годними обіцяння Христову. Молимся, всемогутный вечный Боже, Ты установил святого Арханьола Михала оборонцем костела, праз яго заступництва дари щастям і спокоєм, а нас ласкою у земним житті і хвалою у вічності. Праз Христа, Пана нашого. Амен. Амен. Святий Арханьоле Михале, бережи Чи нас. нас у змаганні. Будь нам обороною супроть спокусов і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а Ти, князю войска небесного, моцею Божою скинь у пекло сатану і інших злих духов, які на згубу душов снують по світі. Амен. Взять. Święty Michale, patronie nasz, święty Michale, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami. Święty Michale, patronie nasz, święty Michale, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami. Święty Michale,